Акадэмія задумвалася ў першую чаргу для таго, каб сабраць людзей, якія займаюцца рознымі праграмамі, звязанымі з актывізацыяй сталых людзей у розных беларускіх гарадах і мясцовасцях. Таму што такіх сустрэч не адбываецца, і гэта вельмі кепска, таму што ў кожным горадзе ёсць нейкія унікальныя цікавыя праграмы, унікальны цікавы досвед, про которые, на жаль, не так людзі ведаюць. Да? Таму мы придумалі, што это будзе такая акадэмія лідараў, тых людзей, которые сапраўды з'яўляюцца арганізатарамі розных адукацыйных, культурніцкіх пляцовак, для таго, каб яны маглі найперш дзяліцца сваім досведам. Ну і, адпаведна, не толькі дзяліцца досведам, які памаглі бы дапамагчы ім развіць нейкія кампетэнцыі, неабходна для лепшай арганізацыі працы. Кампетэнцыі звязаныя з камунікацыяй з людзьмі, з праектаваннем дзейнасці, планаваннем дзейнасці, з працай з вялікімі групамі людзей. І мне здаецца, што ў прынцыпе гэтыя вынікі мы дасягнулі, мяркуючы па тых водгуках, які мы чуем, па тых праектах, якія ўдзельнікі распрацавалі ў час акадэміі. Вельмі шмат класных ідэй. Мне вельмі радуе, што мы чарговы раз придумалі такую цікавую для нас персанальна, не толькі для нас персанальна, але і для тых людзей сталага ўзросту, якія працуюць у розных гарадах, у Гародні, у Менску, у Кобрыні, у нас людзі з Бабруйску, адкуль яшчэ? З Высокага, з розных гарадоў. Людзі паказалі, што ім это вельмі цікава. Цікава тэма лідарства, цікава тэма актывізацыі, цікава тэма праектавання. І я проста у моцным захапленні ад таго, што ў нас атрымалася. Я яшчэ раз паглядзела і ўпэўнілася, што гэтыя людзі, якія ў нас удзельнічалі ў акадэміі, яны шмат на што здольныя, і, в прынцыпе, мы зможам многае зрабіць з імі.